На гэты момант першым этапам перапісу ахоплены населеныя пункты з колькасцю насельніцтва болей за 3000 чалавек. У Бярозаўскім раёне Бяроза-Белаазёрск. Гэтай работай у раёне афіцыйна займаюцца супрацоўнікі Бярозаўскай ЖКГ. Наша работа предполагает сплошной обход территории с целью уточнения перечня характеристик всех зданий, в которых проживают или могут проживать люди. И все эти данные будут внесены в базу. Для гэтых людзей праведзена спецыяльная вучоба. Уся неабходная інфармацыя знаходзіцца на планшетах, якія атрымалі регистраторы. Для успешной и более оперативной работы регистраторов очень важно, чтобы каждый дом имел номерной знак и табличку с наименованием улиц. Поэтому еще раз обращаемся к гражданам с просьбой обозначить принадлежащие им дома. Перапіс насельніцтва ў Беларусі пройдзе ў кастрычніку 2019 года. У гэты час грамадзяне змогуць адказаць на пытанні перапісчыкаў ці самастойна запоўніць анкету ў інтэрнэце. Атрыманыя даныя стануць асноўнай крыніцай фарміравання інфармацыйных рэсурсаў, якія тычацца колькасці і структуры насельніцтва.